Кніга паўторанага закону, раздзел 8. Кожнае прыказанне, якое я табе сёння даю, выконвай з уважлівай пільнасцю, каб змаглі вы жыць і множыцца, і каб, увайшоўшы, атрымалі ва ўласнасць зямлю, наконт якой прысягнуў Господ бацькам вашым. І ўспамінай усе шляхі, якімі выводзіў цябе Господ Бог твой на працягу гэтых 40 гадоў праз пустыню, каб упакорыць цябе і выпрабаваць, ды каб стала вядома, што ў душы тваёй, ці будзеш ты захоўваць прыказанні яго, ці не. Ён упакорыў цябе нястачай і даў табе есці манну, якой не ведаў ані ты, ані бацькі твае, каб паказаць табе, што не хлебам адзіным жыве чалавек, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Господа. Не меў ты недахопу ў адзенні тваім, у якое апранаўся, ды нага твая не пухла на працягу гэтых 40 гадоў. Дык разважай у сэрцы сваім, што як чалавек гадуе сына свайго, так Господ Бог твой гадаваў цябе, каб ты захоўваў прыказанні Господа, Бога твайго, ішоў шляхамі яго і шанаваў яго. Бо Господ Бог твой завядзе цябе ў зямлю добрую, зямлю крыніц водных і ручаёў, дзе на палях і ў гарах прабіваюцца з глыбінь струмені, у зямлю пшаніцы, ячменю і вінаграду, у якой растуць фінікавыя, гранатавыя і аліўкавыя дрэвы, у зямлю алею і мёду, дзе без аніякай нястачы будзеш есці хлеб свой, ды будзеш цешыцца мноствам усялякіх рэчаў, камяні яе – жалеза, а з гор яе прабіваюцца медныя руднікі. Каб калі ты будзеш есці і наясіся, дабраславіў ты Господа Бога твайго за зямлю найлепшую, якую даў ён табе. Пільнуй і сцеражыся, каб часам не забыўся ты на Господа Бога твайго, і каб не занядбаў прыказанняў яго, законаў і пастаноў, якія я даручаю табе сёння. А пасля таго, як будзеш есці і наясіся, пабудуеш прыгожыя дамы і абжывешся ў іх, і будзеш мець вялікія статкі буйной і дробнай жывёлы, а таксама вялікае мноства срэбра, золата і ўсялякіх рэчаў, сцеражыся, каб не ўзганарылася сэрца тваё, і каб не забыўся ты на Господа, Бога твайго, які вывеў цябе з зямлі Егіпта, з дому няволі. І быў тваім правадыром праз пустыню вялікую і страшную, у якой былі змеі, якія апальваюць, і скарпіёны, зямля сухая і поўная бязводдзе. Ён вывеў табе ручаі са скалы вельмі цвёрдай і карміў цябе маннай у пустыні, чаго не ведалі бацькі твае, і пасля таго, як упакорыў і выпрабаваў цябе, урэшце пашкадаваў цябе, каб не гаварыў ты ў сэрцы тваім: «Сіла мая і моц рукі маёй, яны далі мне ўсё гэта». Але каб памятаў ты Господа, Бога твайго, што Ён надае табе сілы, каб мог дасягнуць ты поспеху, каб споўніў Ён запавет свой, адносна якога склаў прысягу бацькам тваім, як паказвае сённяшні дзень. А калі забудзеш ты пра Господа Бога твайго і пойдзеш за іншымі багамі, і будзеш шанаваць іх і пакланяцца ім, вось цяпер сведчу перад вамі, што папрападаеце вы зусім. Як тыя народы, якія Господ знішчыў у час прыходу вашага, так і вы загінеце, калі будзеце непаслухмяныя голасу Господа, Бога вашага.